Вітаю вас, дорогие слухачи! Сегодня я працягваю читать творы про сяброўства, потому что тема сяброўства самая кранальная. Як прыемна, калі у нас есть шчырыя, добрыя, адданыя сябры. І сёння я пазнаёмлю апавяданнем «Кубок гарбаты» гэтай вось кніжачкі. Мишка, привет! Теплым весновым днем сяброўкі Людмилка и Ганка гуляли у городским парку. Девчонки захоплялись цудами весны. Дрэвы и кусты пачынали абуджацца после зимы. Клейкие, светло-зеленые листики, нібы кураняткі з яйка, вылупіліся са шкарлупінак пупышак, якія асыпаліся і ляжалі смеццем на зямлі. У паветры плыў непаўторны свежы вясновы водар. Парк пачынаў новае кола жыцця, вось ужо каторы год. Нечакана зазваніў мабільны тэлефон Людмилкі. «Люда», — пачуўся знаёмы голас сяброўкі Иры, — «ты теперь где?» «У гарадскім парку», — адказала дзяўчынка. «Цудоўна, это зусім недалёка от моего дома. Ты ж памятаешь, где я живу? Так что заходь, я хочу познакомить тебя со своей сяброўкой Ульяной. Яна приехала з Минска. Уля піша вершы, так як і ты». «Але я не одна ў парку», — адказала Люда. «Я со своей сяброўкай Ганкой». «Ганкой?» — перапытала Ира. «Ну, тады заходзьце ўдваіх», — уже не зусім приветліва запросила яна. Людмилка уловила гэтую нотку, але усміхнулася і паабяцала: «Добра, чакай, мы хутка зойдзем». Она зірнула на Ганку. «Нас запрашае да сябе Ира. Ты яе памятаеш? З 6 В класса. Яна хоча пазнаёміць мяне з сяброўкай». «Не, я не пойду», — запярэчыла Ганка. «Ідзі адна, яна ж мяне не запрашала, я поеду дадому». «Калі ты не пойдзеш, так і я не пойду», — катэгарычна сказала Люда. А потым прамяніста усміхнулася сяброўцы, схапіла яе за руку і пацягнула за сабой. «Хадзем». Праз некаторы час сябровак сустракала Ірына. «Заходзьце», — нацягнута усміхнулася яна і не вельмі прыветліва зірнула на Ганку. Дзяўчынкі распрануліся і зайшлі ў пакой. Іра пазнаёміла іх са сваёй сяброўкай Ульянай. Завязалася цікавая размова. Люда і Уля чыталі свае вершы, а Ганка з Ірынай захапляліся іх таленавітасцю. «А цяпер я хочу вас пачаставаць. Заходзьце на кухню», — запросила Іра. Дзяўчынкі зайшлі на кухню. На стале стаялі цукеркі, пячэнне, зефір у шакаладзе, парэзаныя на лустачкі апельсіны і лімоны, а пасярод красаваўся чубаты ананас. «Сядайце, калі ласка», — сказала Іра і пачала разліваць па кубках гарбату. «Сёння я купила новую, яе апошнім часам рэкламуюць па тэлевізары. Вось я і вырашыла паспрабаваць, але я купила толькі 3 пакецікі. Я ж не ведала, што ты зойдзеш, Ганка. Так што, прабач». Не дагаварыла дзяўчынка і падсунула свой кубак бліжэй да сябе, быццам баялася, што хто-небудзь мог яго адабраць у яе. Люда і Ганка здзіўлена пераглянуліся. «Нічога», — бадзёра сказала Людмила і зірнула Ганначцы ў патухлыя вочы. «Нам хопіць аднаго кубка на дваіх». І яна паставіла свой кубак паміж сабой і сяброўкай, а потым узяла пячэнне і разламала на 2 палавінкі. Адну працягнула Ганцы, а другую адкусіла сама. «Еш, Ганначка, мы ж з тобой прывыклі дзяліцца», — шчыра сказала добразычлівая Люда. «Дзякуй, сяброўка», — не падымаючы вачэй, падзякавала дзяўчынка. Вось такое апавяданне. Я жадаю вам прыемных уражанняў, добрых уражанняў, і падпісвайцеся на канал. Будзем разам слухаць беларускія творы, далучацца да роднага слова. Да пабачэння.